гэта была цэлая эпапея з гэтым прапагандысцкім кіно. Напярэдадні мяне пратрымалі цэлы месяц безвылазна ў ШЗА, і я ўжо зразумела, што гэта не проста так, што да чагосьці рыхтуюць, што гэта спецыяльна. І у размове з начальнікам ІК-24 Дмітріем Курловичем я наўпрост запыталася, што вы ад мяне хочаце? І прагучала слова «інтэрв'ю». Я зразумела, што у такім лабавым сутыкненні з гэтымі кадрамі, прост, каб не загінуць, трэба проста пайсці на хітрасць. Я пагадзілася на інтэрв'ю. Я ўжо чула, у мяне ўжо былі звесткі, што такія інтэрв'ю рыхтуюцца, што яны здымаюцца, і вось ім важна зняць менавіта такое інтэрв'ю са мной, як з сімвалам такой незломнасці, прынцыповасці, паказаць, што вось, все, перамалолі нават такога чалавека нязломнага,